Доброго ранку усім! Привітання! Самого доброго настрою вам жадають Настя, Лесик і... А вось наше і ніде нема. Ви здогадалися, про кого ми говоримо? Вядома, про Касю. Здається, що вона була тут ранее за нас, але чомусь знов зникла. І спеціально покинула Мольберт. Ніколи не думав, що Кася з самої раниці малюванням займається. Наша Кася вельми таленавіта. Напевно, яна вирішила зробити пригожу картинку для нашого покойчика. Тільки був мостак, де сплив. Ні, давайте ще трошечки почекаємо. Не може Кася без причини затримлюватися. Салют усім! Привітання, Касечка. Де ти була і чому спозняєшся? Спиніть своє питання, коли ласка, і не рухайтесь. Гэта яшчэ чому? Лесик, стой ось так. Як то? Ну ось так, трошечки обок. Ну, ще трошечки. Навошта? Не треба задавати ніяких питань. Стой і не ворушися. Кася, а мені як стоять? І ти, Настя, усміхнися і не ворушися. Ми стоїмо, не ворушимося, а нашим глядачам що робити? А яны так само можуть сісти вельми пригожо і не ворушиться. Кася, ми ж не скульптури, каб сядеть нерухомо. А я мастак. Да ну! І ти намалюєш наші портрети? Правильно здогадалися. А ми добре у тебе на малюнку отримаємося? Рано питатися. Да і допитливому Лесику на базарі носа дорвали. Пам'ятаєш таку примавку? Пропоную зараз поглядіти мультфільм, а тим часом Кася попрацює над нашими портретами. Кася, твій час вийшов. Показуй, як ми на твоїм малюнку виглядаємо. Хвилиночку, ще хвилиночку. Косечка, ну дай хоча б одним очком поглядіть, що там у тебе трималося. Почекайте трошки, я зараз. Кася, нерухомо сидіти вельми незручно. Ну, добре, заплющуйте очі і лічите від 5 до 1. 5, 4, 3, 2, 1. Глядите і вчитеся. А чому ви мовчите? У мене нечто со зроком стало. Лесечек, що з тобою? В моїх очах усе розпливається. Мені нові окуляри потрібні. Лесечек, а ти уважливо приглядься. Неужо ви не можете убачити на моєму малюнку свої портрети? Що? Портрети? А ти нічого не переплутала? Пробач, Касечка, але ніяких портретів ми тут поки що не бачимо. Тут одна вялізна клякса отрималася. Ну, трохи клякса, але гэта за того, що ви не могли на місці посидіти. Ми не могли посидіти? Ды ми навіть не дихали, а ти каракулі нейкія наробила. Коли ви не розбираєтеся у мистецтві, не треба і глядіти. Касечка, ти тільки не хвилюйся, але може тобі перемалювати наші портрети, бо тут не зрозуміло, де я, а де Лесик. Усьо! Ідіть від мене якомога далей. І навіть не підходьте до великого мастака Касі. А у мене пропонова. Давайте зараз поглядім мультфільм, а після його поспробуємо ще раз знайти наші портрети. Давайте. Може, після мультфільму я трошки перенастроюся. Ой, як тяжко з вами. Вчить вас і вчить. Глядите уважливо. Кого ви бачите на гэтым малюнку? Гэта вожик. І он нясе осенний урожай. О, здається, що Настя з Лесиком виправляються. Усё правильно розуміють.
І гэты вясёлы вожык вітаецца з намі. Тут так і написано: «Прывітанне, Кася і Лесік». Кася, гэта ты паспела так прыгожа намаляваць, пакуль мы мульцік глядзелі? Не, такі каляровы малюнак зрабіла Катя Кісялёва з горада Мінска. Ой, здаецца, Кацярынка не першы раз прымае ўдзел у нашых конкурсах і заўсёды радуе нас вельмі прыгожымі малюнкамі. Малайчына! Цяпер глядзім на наступную карціну. Хто на ёй? Гэта прыгожанькі дамавічок. Ён трошкі і на мяне падобны. Толькі доўгіх вусак ён не мае. Добра, што нашы юныя мастакі дасылаюць нам і вельмі прыгожыя і зразумелыя малюнкі. Партрэт свайго сябра, дамавічка, намалявала Вікторыя Мілаш з горада Ашмяны Гродзенскай вобласці. А гэта цудоўны пейзаж ад Жэнечкі Люцінай з Крупак. Жэнечка не раз правільна адказвала на ўсе нашы пытанні. І на гэты раз дзяўчынка малюнкам адказала, з якога дрэва ідзе вясновы сок. І правільны адказ з бярозы. Я лічу, што Евгенія глядзела ў акно і малявала бярозу, якая расце каля дома. Тут і шпакі, якія жывуць у прыгожым птушыным дамку. Здорава! А давайте зазірнем і ў электронную пошту. Ага. І тут бярозкі. Першая ад Вікторыі Шупы з Дятлава. Дзяўчынка напісала, што вельмі радая, што яе малюнак паказалі ў мінулай праграме, а некаторыя аднакласнікі нават пазайздросцілі ёй. А мы, дарэчы, запрашаем усіх прымаць удзел у нашых конкурсах. Не саромейцеся, сябры! Дасылайце нам лісты з адказамі і сваімі малюнкамі. Усе вашы пісьмы мы прачытаем, а самыя цікавыя малюнкі пакажам у эфіры. Гэтыя правілы добра ведаюць нашы старыя знаёмыя браты Кур'яновічы. Глядзіце, якую бярозку яны нам даслалі. Дзякуй, Міраслаў і Кірыл. Хлопчыкі добра ведаюць наш электронны адрас і пасля кожнага чарговага эфіру адказваюць на ўсе нашыя пытанні. І даволі часта атрымліваюць і ад нас, і ад часопіса «Рюкзачок» невялікія падарункі. Я лічу, што зараз самы час нагадаць усім дзяўчынкам і хлопчыкам нашы адрасы. Пошту мы правяраем некалькі разоў на дзень. Таму ні адзін ваш ліст не згубіцца. 220 114, город Минск, вуліца Макаёнка, 9. І электронны адрас dobraranok.tv@gmail.com. А цяпер пакажам яшчэ адзін мультфільм? З задавальненнем! Хутка доўгія летнія канікулы. Усе вырашылі, чым карысна будзеце займацца падчас адпачынку. Я буду кніжкі чытаць і спортам займацца. Цікава якім? На велосипедзе ганяць. А ты не хочаш злучыць свае карысныя справы ў адну? Гэта я. Зрабіць велосипедную бібліятэку. Ехаць і кніжку чытаць? Не, гэта небяспечна. Не, кніжку дома пачытаць, а пасля хутка весці яе на велосипедзе свайму сябру, каб і ён пачытаў. А сябр падзеліцца з табой сваёй цікавай кніжкай. А што? Гэта цікава. Трэба абавязкова паспрабаваць. А я запішуся ў школу мастакоў. Буду ўсё лето партрэты маляваць. І на выставу нас не забудзьце запрасіць. Настю я абавязкова запрашу. А вось наконт цябе, Лесік, я яшчэ падумаю. Тады я цябе на велосипедзе не пакатаю. А я ведаеш, што зрабіў? Што? Кася, Лесік, не будзем сварыцца. Лепш пажадаем нашым гледачам добрага настрою і цудоўнага дня. І не забудзьцеся, што хутка мы сустрэнемся зранку У нашым добраранку!